зайца моя. Паўсюль бабулечкіны рэчы, яе перажылі яны. Старая плюшаўка за печчу, ды на падлозе дываны. Яна вязала іх шыдэлкам, што сам дзядуля змайстраваў. У будні дзень, а ў нядзельку не дазваляла нават нам рабіць у гэты дзень нічога. Далей казала, ад бяды. У Бога, дзеткі, дзён так многа, дык вось і зробіце тады. Яе цяпло, яе пяшчота, дзяцінства светлага ўспамін. Шкада, што разумееш потым кошт ратавальных тых хвілін. Калі яе ўжо не стала, у снах я бачыла не раз, як бабка косы заплятала, варыла снеданне для нас, ніколі не была без справы, і царавала, і мяла, ці шаравала штось над стравы, ці з пустазелем бой вяла. Бывала, ціхенька усміхнецца, прыгорне да сваіх грудзей, павесялее аж на